Усім прывітанне, гэта жывы эфір еўрарадыё з варшаўскай студыі Маша Калеснікава пры мікрафоне. 6 і 7 верасня ў Варшаве адбываецца прэм'ера фільма беларускага рэжысёра Алексея Палуяна. Фільм называецца «Кураж» альбо «Смеласць». І Алексей Палуян сёння наш госць. Прывітанне, Алексей. Прывітанне, Марыя. Радая бачыць. І я вельмі рад. Мы, дарэчы, з вами, я забылася, недзе восень, здаецца, бачыліся 2020 года, правда? Яшчэ ў мінскай студыі. Магчыма, Калі нават жнівень это яшчэ быў. жнівень? Не, мне падаецца, што не жнівень, таму што ўжо тады было вядома пра Берлінале. А, так гэта была весна ўжо. Вясна? Это быў ужо люты нават. Ну, карацей, яшчэ многа беларусаў было ў Мінску, дома, а цяпер мы ўжо раз'ехаліся па розных краінах. Еўрарадыё працуе з 5 краін зараз. Вось гэта, канешне, не вельмі такая прыемная навіна, але як у вас справы? Ну, я думаю, што ў мяне ўсё добра. Я маю магчымасць паказваць яшчэ фільм, ездзіць па краінах, то яшчэ лічу, што ў мяне ўсё добра. Мгм. Канешне, добра гэта, як кожны беларус раскажа, это Умоўна добра? умоўна добра, да. Бо думкамі, канешне, ты з людзьмі, якія зараз у палоне, якія зараз у Беларусі, таму ну, неяк вось так. Ну так, давайте пра варшаўскую прэм'еру. У нас, значыцца, 6-7 прэм'ера ў Варшаве і потым пачынаецца фільм у пракаце польскім. Так. Вось я вельмі рада, што пачынаем з Варшавы. Ужо быў першы паказ 4 ў суботу. Мяне яшчэ не было, але вось учора быў першы паказ, калі я прыехаў. Быў выступ вольнага хору. Вось вельмі моцны выступ перад фільмам. І сёння будзе паказ, вельмі сімвалічны паказ. Это будзе не толькі варшаўскі прэм'ера, это будзе паказ, які мы прысвячаем Марыі Калеснікавай і Максіму Знаку. Вось будуць іншыя госці, якім я ўдзячны, што існуе гэты фільм. Сёння будуць Павел Гарадніцкі і Дзеніс Тарасенка, два з галоўных герояў фільма. Яны зараз таксама на польскім туры, але ўжо музычным туры з ім гуртом РСП. Вось сёння будуць таксама іншыя госці. Я яшчэ не хачу назваць іх імёны, каб это быў сюрпрыз. Ну так, давайте. Да, будуць таксама палітыкі. Вось нават вельмі высокія палітыкі. І я запрашаю яшчэ беларусаў, якія яшчэ не набылі квіток, але хочуць пабачыць гэты фільм. Сёння цудоўны час і магчымасць, таму што пасля фільма яшчэ будзе мадэрацыя, Q&A, можна задаць любы пытанне. Вось і з заўтрашняга дня пачынаецца ўжо польскі тур. Будзе паказ у Познані заўтра, паслязаўтра у Вроцлаве, пасля будзе Гдыня 10 і 11 Быдгощ. У ўсіх гэтых гарадах я буду прысутнічаць. Вось яшчэ будуць паказы ў Варшаве для тых, хто не паспее пабачыць фільм сёння. Гэта будзе ў нядзелю таксама. Чаму важна паказаць гэты фільм у Польшчы? Вось для вас менавіта. Ну, ёсць шэраг прычыннікаў. Першае, Варшава і Польшча таксама адна з краін сталіцы беларускай міграцыі зараз. Тут прысутнічаюць людзі, якія пражылі некаторыя сцэны гэтага фільма на ўласны досвед. Людзі, якія прыйшлі акрэсціна. Людзі, якія працавалі ля акрэсціна, валантэры. Менавіта ў Польшчы я пазнаёмся на паказах з гэтымі людзьмі і пачуў такія гісторыі, якія ўжо варты сваіх фільмаў нават. Асобных. Так, мастацкіх фільмаў. Па-другое, важна паказаць польскаму гледачу. Таму што польскі глядач, ён разумее гэты фільм на свой лад. Не хачу сказаць так, як беларускі, таму што ўсё ж такі ў іх іншы досвед, але вельмі шмат падабенстваў. Вы маеце на ўвазе З часом салідарнасці, так. Вось, чаму яшчэ важна Польша? Таму што гэта краіна, якая мае вельмі моцную школу кінематографа, асабліва дакументальнага. Учора вёў мадэрацыю ў Варшаве вельмі разумны супрацоўнікі на фестываля. І па пытанням я ўжо адчуваю, наколькі высокі ўзровень дакументалістыкі ў Польшчы. Пытанні, які ён задаваў, ты адчуваеш, што ён не рэжысёр, але наколькі дасканала разумее правілы дакументальнага кіно. Ён пытаў пра адлегласці, пра дыстанцыю. І ты разумееш, што ты знаходзішся вось у краіне, дзе дакументальнае кіно людзі глядзяць. Ну так, мы пакуль яшчэ не прывыклі, можна сказаць, да дакументалістыкі, хаця ў нас таксама моцная школа ў Беларусі. Але
Слухайце, давайте я нагадаю, што Алексею Палуяну можна задаваць пытанні. Так, наш стрым сапраўды пачаўся. Мы на Ютубе, у сацыяльных сетках Еўрарадыё. Алексей, гэты фільм усё ж здымаўся больш для беларусаў ці для замежнікаў, каб паказаць тое, што адбывалася ў Беларусі гэты гістарычны момант. Не могу сказать, что альбо для одних, альбо для других. Я здымаў і для беларусаў, і для замежнікаў. Конечно, жывучы ў заходняй Еўропе, ты разумееш, што ты павінен знайсці той кампраміс, каб кіно не заставалось толькі ў межах Беларусі. Так было для мяне важна з любым фільмам, з папярэднімі фільмамі. Таму што калі ты хочаш, каб пра Беларусь ведалі, а калі ты здымаеш дакументальны фільм на такую тэму, зразумела, што ты павінен разумець, што твой глядач будзе не толькі беларусам. Таму што беларусы, якія пражылі тое, што пражылі галоўны герой у фільме, яны гэта вельмі добра дасканала ведаюць. Але падчас монтажу я разумеў, што мне трэба знайсці тую дыстанцыю да матэрыялу. Як бы гэта не гучала не зусім прывабна, але мне трэба было б забыць пра свае пачуцці, пра свае эмоцыі. Актывізм гэты выключыць Актывізму проста. ўвогуле не было. Пра актывізм гэта было самае галоўнае маё пытанне перад тым, як пачынаў здымкі пратэсныя. Я запытаў сябе, як ты будзеш здымаць гэта? Бо я разумею яшчэ ў ліпені, што буду страляць. І я задаў сабе пытанне, якое дапамагло мне падаецца, знайсці тую дыстанцыю. Я запытаў, хто ты? Ты актывіст альбо ты рэжысёр? І я адказаў, я рэжысёр. Это азначае, што я будую дыстанцыю. У нас было ў галаве з аператарам шэраг пунктаў, калі мы ведалі, калі мы здымаем, незалежна пра што, што б не здарылася, мы здымаем далей. І, канешне, былі пункты, калі мы разумелі, што мы прыпыняем здымкі. Конечно, это не працуе ва ўмовах, якія мы перажылі. Ты забываешся пра ўсе гэтыя магчымасці, і ты здымаеш на ўзроўні інтуіцыі. Я часта параўноўваю рэжысёраў як сабакаў. Яны здымаюць на той нюх, ведаеце. Ты павінен адчуваць на ўзроўні жывата, вось, як куды ісці, як працаваць. Вось. Прынамсі, аператар фільма Таня Гаврыльчык, это чалавек, які са мной прайшоў гэты шлях, і дзякуючы якому мы маем гэты фільм. І яна вельмі добра адчувала гэта. І у нас было з ёй разуменне на ўзроўні вачэй. Вось гэта ў кіно, гэта самы высокі ўзровень разумення. Калі ты без словаў у такіх экстрэмальных умовах разумееш адзін аднаго і ведаеш, куды перайсці, калі спыніць здымкі, калі зрабіцца небачачым для іншых. Вось. Вам было страшна? Былі моманты, калі падавалася, што зараз нешта здарыцца і з вамі ў тым выпадку? Канешне. Амаль увесь час. Нават калі мы здымалі маршы, дзе ты разумеў, што ты шчыра кажучы, у бяспекі, бо каля цябе 300-400 тысяч людзей, але нават тады мы разумелі, што ты павінен быць заўсёды гатовым. Ніхто не ведае, што будзе зараз злева і справа. Якая можа быць правакацыя. Мы здымаем марш, мы праходзім, вяртаемся назад, а побач вуліца Рэвалюцыйная. І ты ўжо бачыў, што там стаяць красаўчыкі, і ты разумееш, што ты павінен быць гатовы. Нават калі мы здымкі скончылі, і мы ехалі дамоў, у мяне ў кішэні быў матэрыял, а мы ідзем па вуліцы Это самае Рэвалюцыйнай. страшнае. Я проста ўяўляю сабе, што вы адчувалі. Як гэта ўсё захаваць, каб не забралі. Да. Таму, канешне, натуральна адчувалі страх, і гэта нармальны працэсы. Да. Асабліва, канешне, страх адчувалі на Пушкінскай, відаць. Потому што мы былі за паўгадзіны, як забілі з Александра Таркоўскага. Там, дзякуючы выпадку, што было вельмі шмат газу. Гэта нас выратавала. Нават мы былі ў спецыяльных такіх рэспіратарах, нават яны не дапамагалі нам ад газу. І мы, дзякуючы нашым добраму кіроўцу, выехалі адтуль, вось, і нам пашанцавала, што мы не трапілі. Дарэчы, так, я таксама была за рулём на Пушкінскай, я вазіла журналістаў тады акурат сваіх, і складана было адтуль выехаць. Асабліва, калі стаяў ты ад Пушкінскай да спартыўнай у тым заторы, да. І з той затор я была ў тым, які быў па Жукава і Ага. па Пушкінскай, у гэтым. Бачыце, усе былі ў адным месцы. Слухайце, наконт таго, што вы сказалі, што фільм гэта фільм пра рэвалюцыю і пра мараль. Вось пра мараль. Дзе тут тая мараль у гэтым фільме і якая яна? Я думаю, это не про рэвалюцыю маралі, это пра рэвалюцыю маралі. Пра Я рэвалюцыю лічу. маралі. Да. Я лічу, што тая мараль, яна адчуваецца
у той масі людзей, якая выйшла пасля 11 жніўня. То бок вось тыя людзі, які выйшлі на марш першы 16, гэта і для мяне рэвалюцыя маралі. То бок людзі выйшлі не за вынікі выбараў, а людзі выйшлі з-за таго, што яны пабачылі на ўласныя вочы, калі людзі выходзілі за Крэсціна. І вось таму я называю гэта, што это Мгм. рэвалюцыя маралі для мяне, таму што я бачу гэтых людзей і увогуле тую сцэну ля Крэсцін ноччу. Я это ніколі не забуду, это бадай самая эмацыйная сцэна здымак. Мы нават тады прыпынілі здымкі. Хаця мы ледзь ніколі не рабілі так. Мы ніколі не прыпынялі здымкі. Калі толькі вельмі экстрэмальныя, выключныя Мгм. умовы, мы тады Калі была прыпынялі. небяспека, Да. сапраўдная. А вось тады нас небяспекі не было, але мы прыпынілі нашы здымкі, таму што эмацыйна нам было вельмі складана здымаць стане. Тут пішуць нам Казімір Барабулін, што вы малайцы і што на Пушкінскай сапраўды была жэсць. Так яно і было. А, Давайте пагаворым пра тое, як зараз крочыць кураж, смеласць па Еўропе, так, як рэагуюць замежнікі на кіно. Таму што вы ж застаецеся на паказах, вы з імі пачынаеце гутарыць, так, вы ім тлумачыце. Што галоўнае трэба ім растлумачыць, каб што яны зразумелі пра нас? Ну, па-першае, фільм пражывае зараз, як любая жывая істота, працэс свой. Фільм быў зроблены вось фінальна у лістападзе. Я ніколі не монтаваў так хутка свае фільмы. Я ў верасні ўжо вывез матэрыял з Беларусі, і я разумеў, што калі я ўжо вырашыў, што застаюся тут і не вяртаюся, не здымаю далей, бо, умоўна кажучы, на той момант, калі я з'язджаў, тая патавая сітуацыя, я ўжо прадугледжваў яе. Таму перад фінальнай сцэнай фільма ты адчуваеш вось гэту патавую сітуацыю, што з аднаго боку ты маеш сотні тысячаў людзей, якія хочуць, але не могуць, і з іншага боку вось пару соцень, якія могуць, але не хочуць. І вось я разумеў, адчуваў, што гэта патавая сітуацыя можа зацягнуцца надоўга. І калі я вывез матэрыял, я зразумеў, што трэба хутка монтаваць. Вось дзякуючы проста таленавітаму маму доброму сябру монтажору, насамрэч ён таксама рэжысёр, иранскі рэжысёр, які монтаваў са мной гэты фільм. Іранскі монтажор, да? За 1,5 месяца мы змонтавалі гэты фільм. Фільм, які здымаўся... Некалькі гадоў. Да. Ну, гэта вельмі коротка здымаўся. Для дакументальнага кіно менш за 3 гады это вельмі хутка зняць фільм. І мы за 1,5 месяца змонтавалі вось гэты матэрыял. Я разумеў, што трэба хутчэй, як мага хутчэй зрабіць гэты фільм, і мець нейкую прэм'еру. І вось ужо ў канцы лютага, калі фільм адабралі на Берлінале, сітуацыя была ў краіне іншая, вы самі разумееце. Таму, што тады я казаў, гэта ўжо зараз не актуальна. Калі пайшлі першыя паказы ў Швейцарыі, напрыклад, гэта быў ужо канец красавіка. Ужо таксама сітуацыя змянілася. Калі была прэм'ера на Берлінале, ужо быў выкрадзены самалёт. Ужо было зразумела, што грамадская думка і супольнае беларускае грамадства будзе разруйнавана. Зараз, калі, напрыклад, ліпень яшчэ, калі ў Германіі ішоў кінапракат, я спрабаваў крычаць гэтым фільмам, я спрабаваў запрашаць палітыкаў нямецкіх на паказы, было вельмі шмат прэсы. У нас падчас Берліналі было столькі прэсы, што мне падаецца, быдай ніводзін фільм берлінскі не меў столькі прэсы. Я зразумеў, што трэба зрабіць нешта, некую такую, не хочу сказаць слова это акцыя, але прыдумаць некую ідэю, канцэпцыю, каб кожны паказ фільма быў выключным для гледача. Хіба гэта беларус, хіба гэта немец. І тады я прыдумаў акцыю з партрэтамі, бо я нікому не расказваў, гэта вельмі складаная сітуацыя была. За 3 тыдня да Берліналя я даведаўся, што наш фільм пакажуць на галоўным сцэне. Там паказваюць толькі фільмы галоўнага конкурса. Там паказалі наш фільм. І я даведаўся, колькі месцаў там. Мне сказалі, там 460 месцаў. І мне адразу ў галаве всплыло, што зараз, на той момант было 461 палітвязня ў Беларусі. Я зразумеў, гэта проста пасуе. Гэта як быў сігналь зверху, да? І я тады адразу зразумеў, што ўсё,
Гэта будзе тая акцыя. Будзе надрукавана 461 партрэт палітвязня, і ён будзе кожны партрэт будзе раскладзены на кожным месцы. Вось. У нас нават не хапала партрэтаў, дзякуючы арганізацыі палітзек. Мы шукалі кожны партрэт праз весну, праз палітзек, і у нас было бадай, можа, 100-110 палітвязняў без партрэтаў. Мы проста друкавалі іх імёны. Просто было пытанне, ці друкаваць іншых кагосьці другі раз, ці не. Я сказаў, не, гэта імёны павінны быць. І вось, і гэтая акцыя пайшла жыць сваім жыццём. Кожны паказ. Нават калі мяне няма, да, нямецкі дыстрыб'ютар, ён сам выходзіць, хтосьці з каманды выходзіць, растлумачвае гледачу гэтую акцыю, і партрэты ўздымаюцца перад паказам. Вось. І ў нас зараз ужо архіў, мы збіраем гэтыя фотаздымкі. Ідэя такая, што сям'я гэтага палітвязня павінна атрымаць гэты фотаздымак. Яны павінны неяк перадаць туды ў турму, за краты гэтым людзям, што пра іх памятаюць, пра іх дбаюць. А ёсць кейсы, бывала, што перадавалі? Я магу толькі сказаць пра чалавека, які 100%, што ведаю, што ён ведае, гэта Марыя Калеснікава, яна ведае. Да? Пра сястру у нас вельмі добры ідзе кантакт, ведаю, што яна ведае. Не магу пакуль назваць іншыя імёны, але ведаю, што таксама некаторыя людзі атрымалі. Вось. Гэта быў ліпень. Зараз мы ў жніўні. Так. У ліпні вы ведаеце, што былі усе НГА, усе незалежніцкія арганізацыі разруйнаваны. Гэта азначае, што самыя-самыя актыўныя з'язджаюць. Трэба зараз зноў да новай рэчаіснасці прызвычацца. Да? І зараз я таксама думаю, што далей рабіць. І ўчора я атрымаў цудоўную навіну. У нас ёсць ужо вельмі добры, важны момант, які вы першы, хто даведаецеся. Гэты фільм будзе паказаны ў Еўрапейскім парламенце. Пакуль не магу сказаць, калі, але яшчэ, можа, нават у гэтым годзе. Што гэта дасць? У мяне ёсць толькі чаканні. Я не ведаю, што гэта дасць. У мяне ёсць свае чаканні. Я лічу, што відаць, у чым адрозненне кіно ад фатаграфій ці, напрыклад, нават ад словаў. Ты пражываеш з героем гэтую сітуацыю. Мне падаецца, калі палітыкам еўрапейскім, заходнееўрапейскім распавядаеш, гэта толькі словы, а словы вельмі грубы. Да? Кожны бачыць па-свойму гэтыя словы. Калі ты бачыш фільм, і ты пражываеш 1,5 гадзіны жыццё, а гэта дакументальны фільм, без ніводнай інсцэніраванай сцэны, ты па-іншаму ўжо адчуваеш гэту тэму. І мне падаецца, пабачачы гэты фільм еўрапалітыкі, дэпутаты Еўрапейскага парламента пражывуць на сваю ўласную скуру вось гэту трагедыю беларускую. Да? І мне падаецца, я спадзяюся, што гэта дасць, што беларуская тэма не будзе забыта і што словы нарэшце перайдуць у нейкія дзеянні. Але гэта маё наіўна рамантычнае ўяўленне беларускага рэжысёра. Да? Што яна дасць, пакажа час. Вось. Я вельмі хачу, каб нас захоўваць некую такую рэчаіснасць, каб не ўваходзіць у гэты рамантызм, да? І не выбудоўваць сабе нейкія ілюзіі. Я спрабую застацца за гэтым сталом з вамі. Вось фільм будзе паказаны ў Еўрапарламенце. Гэта ўжо важны крок. Ёсць яшчэ іншыя моманты, якія хутка будуць. Мы рыхтуемся да амерыканскай прэм'еры. Яшчэ не стаіць афіцыйна, таму што я ведаю, што вялікі запыт амерыканскай дыяспоры ёсць, але я не магу паказаць фільм, таму што мы павінны спачатку мець фестывальны паказ. Да? Вось. Рыхтуемся наступны год. Вось. У нас ёсць таксама планы. Фільм павінен знайсці сваё месца і трапіць у Оскар на кваліфікацыю. Я таксама вельмі зараз моцна і працую дзеля гэтага. Вось. На жаль, фільм не патрапіў у еўрапейскую номінацыю еўрапейскай кінаакадэмію, хаця было вельмі добрыя сігналы. Не ведаю чаму, сам вельмі здзіўлены, але не раскісаем, далей працуем. Вось наступны год павінен быць, смеласць павінна жыць сваім жыццём. Вось рыхтуемся таксама да ўкраінскага кінапракату. Вельмі складана там. Гэта краіна, якая таксама зараз, як і Беларусь, перажывае цяжкія часы, але кінематограф расце, падымаецца, але нельга параўнаць яшчэ ўсё ж такі кінапракат. Патрэба кінапраката фільма ў Польшчы і ў Украіне. У Украіне толькі ёсць адна фірма, якая
займаецца кінапракатам дакументальнага кіно. Мгм. Разумееце, То мы ж бок яны таксама, як і мы, яшчэ не саспелі да таго, каб глядзець дакументальныя Я фільмы. думаю, яны саспелі, просто няма людзей, якія гатовыя Мгм. вось рызыкаваць гэтым, таму што гэта ж, канешне же, Ясна. цяжкі, Выдаткі і гэтак да, далей. это цяжкі шлях, Фінансы. да. Мгм. Шмат пытанняў наконт Грузіі. У Грузіі няма фірмаў, якія займаюцца кінапракатам. Канешне, я ведаю, што шмат беларусаў там і трэба ім паказаць фільм, але это шмат пытанняў яшчэ вось. Ну вось такім жыццём жыве фільм. Добра, Алексей, тут яшчэ пытанне ад Казіміра Барабуліна. Дзе можна паглядзець фільм, калі можна спасылку, якія у вас творчыя планы на бліжэйшую будучыню? Дзякуй, Казімір, што такі актыўны вы у нас. А дзе вы знаходзіцеся? Калі вы знаходзіцеся у заходняй Еўропе, то я магу вам распавесці, дзе паглядзець фільм. Калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, тут, на жаль, у мяне няма вельмі такіх аптымістычных навін для вас, таму што у Беларусі знаходзіцца яшчэ частка каманды здымачнай. І аператар Тацяна Гаўрыльчык, і першапачатковы план, які я хацеў зрабіць на гадавіну пратэстаў, паказаць фільм онлайн беларусаў. Шмат было падрыхтавана, нават платформа онлайн была падрыхтавана дзеля гэтага. Але проста я не смог знайсці... Я не мог проста пайсці да таго, каб паказаць фільм і рызыкнуць бяспекай тых людзей. І таму я вырашыў не паказаць яшчэ пакуль фільм. Вось, я вельмі спадзяюся, што мы знойдзем магчымасць паказаць гэты фільм. Зараз мы працуем над тым, каб гэты фільм паказаць яшчэ таксама на тэлебачанні еўрапейскім. У нас есть добрыя сігналы, што хоча за ўсё Арте і CDF, это самы галоўны нямецка-французскі культурны канал. Будзе правы, і гэты фільм можна будзе паглядзець па ўсёй Еўропе. Вось, я спадзяюся, што можа Белсат, іншыя тэлеканалы таксама, там ужо ёсць вялікі запыт. Наступны год таксама можа паказаць гэты фільм, і гэта будзе таксама магчымасць для беларусаў, якія яшчэ ў Беларусі. Да. Але, спадар Казімір, я думаю, што мы знойдзем магчымасці. Не думаю, што гэта будзе гэты год. Канешне, залежыць ад палітычнай сітуацыі ў краіне. Але я думаю, што наступным годзе мы нешта прыдумаем. Казімір, гэта, аказваецца, Іван з Мінска. Вось ён тут напісаў, што ён шыфруецца проста такім чынам. Я нагадаю, што гость сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё рэжысёр Алексей Палуян. Учора і сёння адбываюцца варшаўскія прэм'еры ягонага дакументальнага фільма «Смеласць» пра акцёраў свабоднага тэатру, пра пратэсты, якія адбыліся ў Беларусі, якія цягнуцца, ў прынцыпе, і зараз. Гэты жнівень ён бясконцы, і, відаць, ён скончыцца толькі тады, калі у нас зменіцца ўлады ў Беларусі. Слухайце, Алексей, калі хуценька пра тое, з чым зараз сутыкнулася беларускае кіно. Натуральна, што чакаць ужо ў жніўні было няма чаго, так, што былі чаканні рэпрэсій і што будзе такая разруха, якая ёсць цяпер. Але, канешне, найбольш з усяго пацярпела культура беларуская. Ну і для кінематаграфістаў такі ўдар гэта тое, што ўлады забралі сабе, прысвоілі сабе не толькі краіну, але і кінафестываль «Лістапад». Каманды цяпер няма той, якая давяла «Лістапад» да сусветнага ўзроўню кінафестываля. І вы як вы ставіцеся да таго, што адбываецца, што рабіць рэжысёрам і кінематаграфістам у гэтай сітуацыі, што б вы маглі параіць? Вось учора таксама было прагучала гэта пытанне ў зале ад польскага мадэратара падчас Q&A. Як жыве зараз беларуская незалежная культура? Я сказаў, вы бачыце, як яна жыве. Перад фільмам выступаў вольны хор. Яна практычна ўся пераехала. І я і сказаў, што беларуская культура альбо яна ў замежжы выгнана, і вось яна так і жыве, выступае вось так у масках, хаваючы свае твары, але робячы гэта вельмі моцна. Таму я лічу, што беларуская культура, кінематограф, як і культура зараз стаіць у такой дылеме пастаяннай. І шчыра кажучы, вось пытанне гэтай дылемы гэта было першае тое зерне, з якога я пачаў здаваць гэты фільм. Так. Ці ёсць, ці магчыма быць незалежным мастаком у беларускіх умовах, то бок у аўтарытарных умовах. Я вам скажу, што я лічу, што я не знайшоў адказ на гэта пытанне. У мяне ёсць, канешне, свае ўжо пасля здымкаў свае думкі наконт гэтага. І гэта выбар альбо ты здраджваеш і губляеш сваю прафесію, і ты шукаеш новую працу, і ты ўжо не мастак.
Прынамсі Дзеніс Тарасенко ў фільме гэта вельмі добра паказвае, гэты ягоны герой. Але ён застаецца мастаком, што вельмі важна, ён здаецца артыстам, і ён пра гэта кажа. Альбо ты з'язджаеш. Ты з'язджаеш, ты шукаеш, ты пачынаеш з нуля, ты становішся ў чаргу, якая ўжо выбудавана ў гэтай краіне, альбо гэта Польшча, альбо гэта Германія, у кожнага свая гісторыя. У мяне гэта была Германія. Але ты застаешся сваёй прафесіі. Іншых шляхоў я не бачу. Для кіно, гутарыць пра кіно, гутарыць пра мастацкае кіно, таму што это самае дарагое. Дакументальнае кіно гэта, канешне ж, іншыя бюджэты, там можна прасцей здымаць. Для кіно незалежнага беларускага я не бачу магчымасці, як акрамя як у замежжы. Шукаць магчымасці гэта вельмі складана. У нас вельмі таленавітыя людзі, шмат аўтараў, якімі я сябрую, якія таксама пражываюць такую гісторыю, як я. Кінафестываль «Лістапад» гэта, канешне ж, таксама вялікая памылка. Але я хачу застацца аптымістычным, таму што кінафестываль стваралі людзі. І у гэтага кінафестываля вельмі вялікая рэпутацыя, вельмі добрая рэпутацыя. Гэту рэпутацыю зараз нельга сапсаваць. Таму што людзі, якія ў свеце кіно, гэта невялікі свет кіно, да? Яны адзін аднаго ведаюць. І імёны людзей, якія рабілі кінафестываль «Лістапад», вядомыя. І то, што зараз пачнецца, гэта не будзе рэпутацыі. Вы не можаце сабе савіць. Мне патэлефанаваў адзін з маіх майстроў, які жыве зараз у Арменіі. Яго запыталі, ці хоча ён прыняць удзел у кінафестывалі. Ён мне патэлефанаваў, сказаў: «Алексей, скажы, што робіце?» Кажу: «Вы што? Кінафестывалем зараз займаюцца гэтыя людзі». Всё, чалавек зразумеў адразу. Вось так працуе. Гэту рэпутацыю зараз ужо ніхто не можа перазнаць. Таму «Лістапад» будзе жыць. Проста ў іншых умовах, і я думаю, што нам трэба пачакаць. Самае галоўнае — это развіццё незалежных аўтараў. Вось гэта самае галоўнае. Кінафестываль, ён будзе далей сваім жыццём жыць, да? А вось што рабіць з аўтарамі, вось гэта праблема. Вось гэта праблема. Ну так, было ж, што быў нацыянальны конкурс. І быў той момант, калі казалі, што ў Беларусі кіно няма, і потым вось калі кіно тое самае, сваё такое вось кранальнае, шчымлівае, пачало зараджацца, праўда, і гэта ўсё адбывалася на вачах, і гэта, ў прынцыпе, было дзякуючы незалежным фестывалям, і ў тым ліку дзякуючы «Лістападу». І аўтары, якія вось павыходзілі, вось што ім цяпер рабіць? І гэта вельмі шкада, проста шкада менавіта таго вось гэтага растка, які нібыта зараз, там, не ведаю, паламалі лісцікі, так, правда? Я не зусім так згодны. Я вам скажу так, што, ведаеце, кінафестываль толькі платформа паказаць фільмы, але не больш. Не больш таго. Сітуацыя з фінансаваннем кіно не змянілася. Яна як была, катастрафічная, і не было фінансавання такога, і нічого не змянілася. Я паўтаруся зноў, я бачу толькі адна магчымасць — шукаць у замежжы фінансаванне для сваіх фільмаў. Ну так уже, ў прынцыпе, было. Многія ж Всё. аўтары і шукалі вось гэта. Я больш не бачу нікому магчымасці. Беларусы знаходзяцца ў сітуацыі, калі беларускае не пажадана. Незалежнае не пажадана. Ну што тады рабіць тады? Тады трэба шукаць магчымасці, дзе гэта пажадана, і знайсці такую форму, каб гэта так падаць у замежжы, каб гэта было там пажадана і цікава. Разумееце? Я таксама зараз атрымаў фінансаванне ў Міністэрстве культуры на гэты фільм пра Беларусь. Нямецкае Міністэрства культуры павінна фінансаваць фільм пра Беларусь. Там таксама было вялікі шмат пытанняў, але трэба неяк знайсці магчымасць. Я не хачу зараз паказваць сябе, што я такі малайчына, але я лічу, што вось гэты кейс паказвае, што гэта рэальна, і вось такім шляхам трэба ісці, на мой пункт гледжання. Слухайце, я яшчэ з мінскай студыі, вось, можа, месяца 2 таму размаўляла з Леанідам Галіценем, так, з прадзюсарам. Ён сказаў, што прыкладна вось бліжэйшыя 10 гадоў гэтая тэма пратэстаў беларускіх, вось гэтай рэвалюцыі беларускай, яна будзе найбольш папулярная ў кінематаграфістаў беларускіх. Ці трэба зашмат пра гэта казаць? І ці наадварот пра гэта трэба зашмат казаць, каб, як бы, па-першае, заставалася гэта ўсё ў павесцы, а па-другое, як бы дайшло да ўсіх, што гвалт, што несправядлівасць вось такая, гэта не павінна быць не толькі ў Беларусі, а ўвогуле ва ўсім свеце. Я думаю, што больш за 10 гадоў. Больш нават. І я думаю, таму што, па-першае, што гэты працэс не скончаны.
Ну, натуральна. Мы яшчэ на барыкадах. Да. Я думаю, што трэба пра гэта казаць, таму што вельмі мала кажам, а кінематаграфісты абавязаны пра гэта думаць. Пра што зараз яшчэ тут думаць? Пра што яшчэ ў Беларусі здымаць, пра што разважаць? Людзям патрэбна надзея. Мне піша аднакласнік, якога я не бачыў больш за 10 гадоў, калі яшчэ не больш. Кажа, дзякуючы, што такія ёсць фільмы, я зараз застаюся ў Беларусі, мне яшчэ ёсць надзея. Ад нас, ад аўтара чакаеце эту надзею. А пра што тады здымаць? Пра што разважаць? Дзе шукаць якія пытанні і адказ на гэтае пытанне? Я лічу, што больш будзе, чым 10 гадоў, таму што мы не ведаем, калі гэта скончыцца. А калі яна скончыцца, то трэба яшчэ гэта неяк адрэфлексіраваць, апрацаваць. Румыны дагэтуль здымаюць фільмы пра Чаўшэску. І гэта самае моцнае кіно ў Еўропе. Любы прадзюсер заходнееўрапейскі хоча прадзюсіраваць румынскі фільм. Калі мы знойдзем сябе ідэю, як прапрацаваць кінамастакам гэту тэму, то гэта будзе і для беларускай культуры плюс, гэта будзе і для маладых аўтараў плюс, тому што яны знойдуць магчымасці здымаць сваё кіно. Бо мы зараз гутарым пра магчымасці, пра пачатак, пра гэты самы складаны крок. Зрабіць першы фільм, дэбютны фільм, зрабіць сваё імя, паказаць сябе ў кіналандшафце вось гэтай кінапрасторы еўрапейскай. Канешне, беларусы зараз чакаюць праекты. Цікавыя праекты, вострыя праекты. Я лічу, што трэба зараз пісаць і пасылаць прадзюсерам еўрапейскім. Але упэўнены, што зараз людзі пішуць. Працэсы ідуць, я ведаю пра гэта. То бок беларускага кіно цікавага і не толькі дакументальнага, а і мастацкага, звязанага з гэтай тэмай будзе яшчэ шмат. Я больш чым упэўнены. Кіно павінна быць мастацкае кіно. Зараз немагчыма здымаць дакументальнае кіно. Пра што здымаць? Зараз на вуліцу не выйдзеш з камеры, ўсе Ну, ведаем. это так. Бачыце, як змянілася Да. гісторыя. Зараз павінна пісацца мастацкае кіно. Праз уяўленне гутарыць. Ну, мой пункт гледжання. Я таксама зараз гаспадар Казімір альбо Іван Іван. з Менску запытаў на наступны праект. Я зараз працую другі год уже над сцэнаром. Над мастацкім фільмам. Мастацкім фільмам. Я пачаў працу яшчэ да пратэста, яшчэ да 20-го года. І 20-й год змяніў шмат у гэтым сцэнары. Дадаў самую галоўную частку. Вось паглядзім. Я спадзяюся, што наступны год сцэнар будзе зроблены і пачнецца пошук фінансавання для фільма. Слухайце, вы нейкім чынам дапамагаеце беларускім кінематаграфістам зараз у гэтай цяжкай сітуацыі, не ведаю, там нейкімі парадамі, нейкімі такімі, ну, ёсць, ну, тут проста ў Варшаве, ну, так адбываецца, што там нехта там жыллё можа даць там ложак на ноч, нехта там нейкай парадай, нехта можа куртку сваю даць. Вось як у вас гэта адбываецца? Да, мы сябруем, канешне, мы сябруем. І вось нават сёння павінен сустрэцца з адной рэжысёркай, якая жыве ў Варшаве. Канешне, а як ж іншаму? Мы ж сябры па цэху. Сёння прыйдуць таксама іншыя людзі вечарам на паказ. Ну, гэта крыху іншае. Куртку ў кіно не дасі, ты дасі кантакт. Ну, Кантакт прадзюсера ці чалавека, які можа быць зацікаўлены, ці кантакт некага тэлевізійнага рэдактара, які можа пачытаць твой сцэнар і у будучыні взяць яго у грэміум і знайсці фінансаванне. Да? Трэба, таму што мы тут адзін за ўсіх, все за аднаго, як у фільме кажа. Алексей, самае такое апошняе пытанне і самае балючае, відаць, і самае неадназначнае. Вы верыце ў тое, што аднойчы ўсе вернуцца дадому? Таму што гэта ўсё можа зацягнуцца. Тут ужо могуць людзі пусціць корні, так? Ведаеце, што я веру, інакш, калі я б не верыў, то мне трэба мяняць мою прафесію. Прафесія мастака — это заўсёды мець надзею. Надзею то, што ты робіш, надзею, што ты ўсё правільна робіш. Калі неправільна, то вучыцца на сваіх памылках. Канешне, я веру, да. Слухайце, давайце яшчэ паўтарым для сённяшніх гледачоў. То бок сёння кожны можа прыйсці на прэм'еру. Канешне, кожны Там можа не прыйсці. абмежаваная колькасць месцаў. Ну, я думаю, там можа 300 месцаў, але калі яшчэ ёсць квіткі, то можна набыць яшчэ квіткі у кіназалі, кінатэка. Это прыгожы гэты вялізны будынак Палаца культуры і навукі, мне падаецца. 20:15 пачатак фільма, 20:00 можна прыходзіць, і будзе вялікая праграма. Вось 9 і 11 яшчэ будуць паказы. У нядзелю ў Варшаве. Заўтра будзе паказ у Познані, паслязаўтра ў Вроцлаве, 10 ў Гдыні і 11 у Быдгашці.
Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што Алексей Палуян, рэжысёр фільма, ну, не толькі гэтага фільма, натуральна, не толькі смеласці, а шматлікіх выдатных беларускіх фільмаў. Сёння госць нашага жывога эфіру з варшаўскай студыі. Сёння варшаўская прэм'ера фільма, потым пракат у Польшчы. Так што, калі ласка, калі у вас ёсць жаданне перажыць зноў тое, што мы перажывалі у жніўні і восенню, узгадаць, як гэта ўсё было, то далучайцеся, прыходзьце. Хорошее время жило. Ничего с 96 года не изменилось. Тоже сквозь строй, те же стенки,